Калі б алхімія сапраўды працавала ў нашым свеце, стварыць чалавека было б не так і складана. Галоўнае – прытрымлівацца рэцэпту. Ось возьмем мяне. Чалавека з вагою 70 кілаграмаў. Менш чым за $200 можна замовіць усе неабходныя хімічныя рэчывы, якія будуць складаць маё цела. Першымі мы набудзем асноўныя 4 кампаненты. Гэта каля 45 кілаграмаў кіслароду, бо значная частка мяне гэта вада, а без О ніякай H2O. Каля 13 кілаграмаў вугляроду, ён стане каркасам для бялкоў, тлушчаў, вугляводаў, карацей для ўсяго арганічнага. Каля 6 кілаграмаў вадароду, гэта будзе зноўку ж вада ды арганічнае злучэнне. І каля 2 кілаграмаў азоту, без яго не будзе бялкоў і нашай ДНК. Разам гэтыя 4 кампаненты даюць прыкладна 96% масы майго цела. Амаль увесь я – гэта кісларод, вуглярод, вадарод ды азот. Але толькі 4 кампанентаў было б недастаткова. Нам таксама спатрэбяцца каля кілаграму кальцу, нашыя косткі і зубы. Фосфар хопіць і 700 грамаў. Таксама косткі, а яшчэ ДНК, РНК і тое, што будзе галоўнай крыніцай даступнай энергіі – АТФ. 250 грамаў калію для працы цягліцаў і нерваў. Серка ў нашых пазногцях ды некаторых белках. Натрый, хлор, магній для нервовых імпульсаў, вадкаснага абмену ды сінтэзу бялкоў. Гэта тое, што называюць макраэлементамі. Іх вага ў нашым целе вымяраецца цэлымі кілаграмамі ды грамамі. Усе названыя макраэлементы, усяго 11 штук, складаюць 99,85 масы майго цела. Астатнія кампаненты складаюць толькі 0,15% маёй вагі. Гэта крыху больш за 100 грамаў. З-за таго, што іх так няшмат, яны і называюцца мікраэлементамі. Жалеза, цынк, медь, йод, марганец, флёр, селен. Калі добра пашукаць, можна знайсці нават волава ды шэраг іншых кампанентаў. Іх адносная вага вельмі малая. Можа вымярацца 10-тысячнымі далямі працэнту. Але без гэтых элементаў усё б зламалася. Таму іх мікрадозы крытычна важныя для нашага жыцця. Агулам, сёння лічыцца, што для здаровага цела чалавека неабходна каля 25 хімічных элементаў. І як бачыце, усе гэтыя кампаненты можна даволі лёгка набыць за менш як $200. Нічога забароненага. З гледзяча хімічнага складу, менавіта столькі магло б каштаваць чалавечае жыццё, калі б мы маглі яго правільна сабраць. Але магіі, алхіміі, пераўтварэння чалавека ў нашым свеце не існуе. Бо хімія жывога – гэта не пра спіс пакупак. Гэта пра тое, як з атамаў атрымліваюцца малекулы, як з малекул складаюцца неймаверныя структуры і як гэтыя структуры пачынаюць працаваць як адзіная сістэма. Таму давядзецца звярнуцца да навукі. Сёння мы вывучаем хімію жывога. Але спярша трэба тут праветрыць, бо каменьчыку можа стаць дрэнна пасля такой алхіміі. Як вы, напэўна, ужо ведаеце з мінулых відэа, усё жывое на зямлі пабудавана з каморак, клетак. Таму хімічны склад жывога зручна разглядаць на прыкладзе адной толькі каморкі. У ёй вялікая чацвёрка дае ўжо каля 98% масы. Астатнія макраэлементы – гэта тыя, якіх у арганізму болей за 0,01% па масе. Вы можаце пабачыць у гэтай табліцы.
Мікраэлементы, хоць і маюць вельмі малую долю ў складзе жывога, але гэтая доля не адлюстроўвае іх сапраўднай важнасці. Без жалеза ў нашым целе мы б дакладна не змаглі дыхаць, бо гемаглябін не змог бы пераносіць кісларод. Ёд неабходны для гармонаў, напрыклад, шчытападобнай залозы. Цынк і медзь істотна ўплываюць на метабалізм. Яны неабходныя для ферментаў і росту. Дарэчы, у розных тэстах любяць задаваць пытанні пра функцыі таго ці іншага мікраэлемента. Таму можаце захаваць гэтую табліцу, каб лепш запомніць. Спасылку знойдзеце ў апісанні. Дык вось. Калі сабраць усе неабходныя элементы разам, як мы пераканаліся, яны не пераўтворяцца ў жывое, бо хімічныя элементы – гэта толькі літары, з якіх складаецца тэкст біялагічных малекул. І першым словам гэтага тэксту будзе вада. Water. Вада ў стане вадкасці – гэта умова, без якой жыццё было б немагчымым. Вада дае нам асяроддзе рэакцый. Большасць біялагічных рэакцый ідзе ў водным растворы. Вада стабілізуе умовы і дапамагае працаваць вялікім біялагічным малекулам. Транспарт. Кроў, лімфа, сок раслін – гэта транспарт раствораў. Калі мы кажам «рэчыва паступае ў каморку», мы амаль заўсёды маем на ўвазе, што паступае раствор гэтага рэчыва – іёны і солі. У вадзе мінеральныя солі распадаюцца на іёны – натрый, кальц, хлор, каль. І ўжо гэтыя іёны ўдзельнічаюць у імпульсах, працы цягліцаў, балянсе вадкасцяў, кіслотна-шчолачнай раўнавазе і гэтак далей. Осмас – гэта рух вады праз выбарачна-пранікальную мембрану. З зоны, дзе вады больш, то бок менш рэчываў у растворы, у зону, дзе вады менш, то бок раствораных рэчываў, наадварот, будзе болей. Осмас – гэта тое, што прымушае каморкі не звужвацца і не лопацца без патрэбы. Ну і непасрэдная хімічная роля вады. Яна ўдзельнічае ў рэакцыях, напрыклад, у гідролізе, калі вялікія малекулы разразаюцца з удзелам H2O. Вада і розныя мінеральныя солі, раствораныя ў ёй, адносяцца да неарганічных кампанентаў жывога. Структурна яны прасцейшыя за арганічныя, але такія ж важныя. Напрыклад, у нашых мазгавых каморках, неўронах утрымліваецца каля 80% вады ад іх агульнай масы, і чым больш актыўная каморка, тым больш вады яна будзе змяшчаць. Таму памятайма, для жыцця патрэбная ўся хімія, а не толькі арганічная. Дарэчы, а што ёсць тая арганіка? Арганічныя рэчывы – гэта перадусім злучэнні вугляроду. Яны могуць утвараць складаныя ланцугі і кольцы. Гістарычна існавала ідэя таго, што арганічнае рэчыва можа ствараць толькі штосьці жывое. Але сёння мы ўмеем сінтэзаваць арганіку з неарганікі і ведаем, што ўся магія ў хімічных сувязях, а не ў нейкай таямнічай сіле. У чалавечым целе каля 60% гэта вада. На арганіку прыходзіцца 20-30% ад усёй масы. Але менавіта арганічныя малекулы даюць каморцы інструкцыі і інструменты. Арганічнае рэчыва жывога традыцыйна падзяляюць на 4 вялікія групы: вугляводы, ліпіды, бялкі, нуклеіныя кіслі. Таксама асобна ад іх вылучаюць АТФ – універсальную валюту нашага цела. Гэткі эквівалент даляру ў арганізму. Ды і паасобку ад іншых бялкоў разглядаюць ферменты, энзімы, так званыя паскаральнікі жыцця. Давайце разглядзім іх па гэтаму парадку. Вугляводы ці цукрыды граюць адразу некалькі важных роляў. Па-першае, гэта энергія. Самы вядомы прыклад –
глюкоза. Унутры каморкі яна акісляецца ў працэсе дыхання, і дзякуючы гэтаму мы падтрымліваем узровень АТФ, то бок маем энергію. Запасы. Калі энергіі шмат, яе трэба дзесьці складаваць. У жывёл вуглявод запасаў гэта глікаген. Гэткі энергетычны склад, які можна зручна і хутка адчыніць ды папоўніць запасы энергіі. Глікаген назапашваецца ў гранулах, напрыклад, у нашых цягліцах ці пячонцы. У раслін тую самую ролю выконвае іншы вуглявод – крухмал. Хвілінка школьных доследаў. Каб злавіць, выявіць поліцукрыт крухмал, вам дастаткова дадаць крышачку йоду на штосьці, што гэта крухмал змяшчае. Напрыклад, бульба. Калі йод змяніў колер, вы злавілі вуглявод. Наступная роля – структура. Напрыклад, хітынавы экзашкілет вусякоў ці сценкі каморак у грыбоў, пабудаваныя з вуглеводаў, бо хітын – гэта поліцукрыт. А самым славутым вуглеводам раслін з'яўляецца цэлюлёза, ці іначай клятчатка. Сценкі раслінных каморак пабудаваныя ў асноўным з яе. Таму, калі вы носіце адзежу з натуральнай тканіны, напрыклад, ільну, то можна сказаць, што прынамсі часткова вы адзявайцеся ў вугляводы. Гэта, дарэчы, адзін з маіх вугляводных лукаў. Прынамсі на 60%. Таксама варта адзначыць, што некаторыя вугляводы з'яўляюцца сыравінай для сінтэзу нашай РНК і ДНК. Як бачым, сыравіна для іншых рэчываў, энергія, запасы, структура – усё гэта вугляводы. Ліпіды. І ліпіды – гэта не толькі тлушчы. Кожны тлушч будзе ліпідам, але не кожны ліпід будзе тлушчом. Нельга раўняць гэтыя два словы, бо з гледзяшча будовы цела ліпіды – гэта найперш пра межы, пра мембрану нашых каморак. Ліпіды амаль не раствараюцца ў вадзе, яны гідрафобныя. Гэта значыць, яны імкнуцца аддзяліцца ад вады, як бы баяцца яе. Таму ў водным асяроддзі ліпіды як бы хочуць сабрацца разам. З гэтай іх уласцівасці і вырастае клеткавая мембрана. Двайны слой малекул, які аддзяляе каморку ад усяго астатняга свету. Гэтыя малекулы – фосфаліпіды. Яны маюць гідрафільныя галоўкі і гідрафобныя хвасты. Галоўкі любяць ваду, хвасты баяцца яе. Калі фосфаліпіды трапляюць у ваду, яны самастойна фармуюць структуры, даволі падобныя на мембраны каморак. Галоўкі да вады, хвасты хаваюцца ад яе. І так, назва фосфаліпіды не выпадковая. Фосфар патрэбны не толькі для нашых костак. Але роля ліпідаў не абмяжоўваецца структурай. Самыя вядомыя ліпіды нашага цела называюцца трыгліцерыды. І гэта і ёсць тыя славутыя тлушчы. Яны наш доўгатэрміновы энергетычны склад. Пры акісленні тлушчу атрымліваецца прыкладна ў 2 разы больш энергіі, чымся пры акісленні той жа масы вугляводаў. Што праўда, патрэбна больш часу і кіслароду на акісленне тлушчу. Затое ёсць бонус – так званая метабалічная вада. Пры акісленні 1 грама тлушчу арганізм атрымлівае крыху больш за 1 грам вады. Таму, напрыклад, некаторыя жывёлы могуць даволі доўга абыходзіцца без пітва. І яшчэ, тлушч – гэта ахова. Цеплаізаляцыя, амартызацыя, бар'ер у водных птушак. Таксама не забываемся пра некаторыя гармоны, напрыклад, тэстастэрон. Без ліпідаў такія гармоны проста не сабярэш. Так, стэроіды – гэта таксама ліпіды. Таму правіла 0 тлушчу, як і 0 халестэрыну у ежы – гэта дрэнная ідэя. Без іх мы не зможам жыць. Да ўсяго трэба падыходзіць з розумам і пачуццём меры. Як і мы падышлі да самага разумнага біяхімічнага кампанента жывога – бялкі. Бялкі ці іначай пратэіны.
Гэта галоўныя выканаўцы працы ў каморцы. Яны будуюць структуры, пераносяць рэчывы, абараняюць, прымаюць сігналы, рухаюць, карацей, бегаюць як вавёркі ў тым коле. Яны сапраўды самыя умелыя малекулы нашага цела. І іх структура даволі складаная. Можна ўявіць іх як вялікія ланцугі, сабраныя з цаглінак, так званых манамераў амінакісляў, ці амінакіслот. Гэтых хімічных спалучэнняў існуе даволі багата, але ў стварэнні бялкоў удзельнічае толькі 20 амінакісляў. І прынамсі 8 з іх нашае цела не ўмее сінтэзаваць самастойна. Значыць, трэба атрымаць іх з ежы. Вось чаму разнастайнае харчаванне такое важнае для падтрымання нашага цела. У склад аднаго бялку могуць уваходзіць тысячы амінакісляў. Гэтыя доўгія ланцугі не проста неяк боўтаюцца ніткамі, а згортваюцца ў адпаведнасці са сваёй інструкцыяй. Згортваюцца, каб выконваць канкрэтную функцыю. Гэта называецца узроўнямі арганізацыі структуры бялкоў ад першаснай да чацвярцічнай. І ўсякі белок будзе даспяваць да неабходнага яму ўзроўню. Напрыклад, кератын у нашых пазногцях ды валоссі. Гэта структурны фібрылярны бялок. Ён не згортваецца ў глёбулы. І ў школе мы кажам, што ягоная канчатковая структура другасная ў форме спіраляў. Хоць з гледзяшча сучаснай біяхіміі гэта не зусім так, бо ягоныя пептыдныя спіралі пераплятаюцца між сабой, нібы ў тоўстым канаце. А вось класычны прыклад больш складанага бялку з чацвярцічнай структурай – гэта гемаглябін. У ім знаходзіцца ажно 4 згорнутыя малекулы ланцужкі, плюс небялковы кампанент – гем з жалезам, які пераносіць кісларод. Карацей, можна назваць самыя розныя ролі бялкоў. Гэта і структура, валасы з кератынам, скура і храсткі з калагенам. Гэта і рух, і транспарт, праца нашых цягліц, якую выконвае міязін ды акцін. Гэта разнастайныя мембранныя пераносчыкі, гэта ахова, антыцелы, спыненне крывацёку, гэта рэгуляцыя, нашыя гармоны і рэцэптары – гэта таксама бялкі. Ну і нарэшце бялкі могуць быць крыніцай энергіі, то бок яны могуць акісляцца, калі ў целе мала вугляводаў ды тлушчоў. Яшчэ раз пра разнастайнае харчаванне. Але адна з самых важных функцый, якія забяспечваюць існаванне ўсяго жывога, гэта ферментатыўная альбо каталітычная функцыя. Так, ферменты – гэта ў асноўным бялкі. Проста з-за іх важнай і усепранікальнай ролі мы разглядаем іх крыху паасобку. На школьнай хіміі вы маглі пачуць, што рэчывы, якія паскараюць хімічнай рэакцыі, называюцца каталізатарамі. Дык вось, ферменты і будуць біялагічнымі каталізатарамі. Яны паскараюць хімічныя рэакцыі ў мільярды разоў. Калі б мы не мелі ферментаў, уся хімія нашага цела цягнулася б бясконцую вечнасць. Ферменты працуюць як ключ ды замок. То бок кожны фермент выконвае толькі сваю спецыфічную ролю, звязваецца толькі з канкрэтнымі малекуламі. Напрыклад, фермент лактаза будзе разбураць толькі цукар малака, лактозу. Гэты цукар у якасці субстрата трапляе ў актыўны цэнтр ферменту і фармуе з ім комплекс. Рэакцыя адбываецца імгненна, яе прадукты вызваляюцца і фермент зноўку гатовы браць наступную малекулу для таго, каб яе разбурыць. Такая нястомная машына. Але ферменты, як і іншыя бялкі, вельмі адчувальныя да умоваў асяроддзя, тэмпературы і кіслотнасці, pH. Напрыклад, фермент нашага страўніка – пепсін, актыўны толькі ў кіслым асяроддзі,
а ферменты сліны ў слабашчолачным. Такім чынам арганізм стварае спрыяльнае асяроддзе пад патрэбную рэакцыю і працуе як адзіная сістэма. Але адкуль бяруцца ўказанні, як нашае цела збірае ўсе гэтыя складаныя малекулы і прымушае іх працаваць разам? Для гэтага патрэбныя нейкія інструкцыі, нейкія малекулы, якія б маглі захоўваць і перадаваць інфармацыю. І такія ў нашым целе ёсць. Тое, як выглядаю я, вы, вашыя хатнія жывёлы і расліны, ды і наогул увесь жывы свет наўкола вызначаецца перш за ўсё бялкамі, якія сінтэзуюцца па адпаведных інструкцыях у нашых каморках. Уласна, гэтая інфармацыя, запісаная на малекулах, і называецца генетычнай альбо спадчынай. Носьбіты генетычнай інфармацыі так званыя нуклеіныя кіслі або нуклеінавыя кіслоты ад слова нуклеус – ядро, бо менавіта ў ядрах леўкацытаў чалавека іх упершыню і знайшлі. У аснове такой малекулы можа быць як дэзоксірыбоза, тады нуклеінная кісля будзе звацца ДНК. Альбо проста рыбоза, тады гэта будзе РНК. Усякая нуклеінная кісля пабудаваная са сваіх цаглінак, нуклеатыдаў. Менавіта паслядоўнасць гэтых нуклеатыдаў вызначае, што запісана ў нашым кодзе. Гэтыя цаглінкі адрозніваюцца сваімі азоцістымі асновамі. У ДНК будзе адэнін, тымін, гуанін, цытазін. А ў РНК замест тыміна будзе урацыл, які мае тыя ж уласцівасці. І галоўнай уласцівасцю гэтых літар жыцця будзе камплементарнасць. Рэч у тым, што нуклеатыды могуць фармаваць паміж сабой вадародныя сувязі і такім чынам ствараць пары. Адэнін з тымінам, гуанін з цытазінам. На будучыню лепш гэта запомніць. А, Т, Г, С. ДНК звычайна складаецца з двух раўналежных ланцугоў, якія скручаныя ў спіраль. Гэтая малекула наш генеральны галоўны план для ўсяго нашага будынка, то бок цела. А РНК звычайна мае толькі адзін ланцуг. Малекула значна карацейшая і на тое ё нагода. Каб перадаць інструкцыі ад ДНК да непасрэднай вытворчасці бялку, патрэбны пасярэднікі. Іх ролю іграюць розныя віды РНК. РРНК – рыбасомная. Уласна, яна будуе самі фабрыкі па зборцы бялку – рыбасомы. ТРНК – транспартная. Працуе кур'ерам, які дастаўляе амінакіслі на гэтыя фабрыкі па зборцы бялку. МРНК – матрычная або інфармацыйная. Гэта непасрэдная копія інструкцыі з ДНК, як бы часовы чарцёж для канкрэтнага бялку, неабходны для працы рыбасомы. Ну і апошняе. Хто плаціць за ўсё гэта энергіяй? Наогул, якую валюту прымае нашае цела? Так, АТФ. Адэназін-3-фасфат. Універсальная батарэйка і энергетычны кур'ер. І, як вы можаце здагадацца з назвы, АТФ абавязкова будзе змяшчаць нуклеатыд адэнін, спалучаны з рыбозай. То бок нуклеатыды патрэбныя не толькі для ДНК ці РНК. Энергія АТФ захоўваецца ў хімічных сувязях паміж астаткамі фосфарнай кіслі. Пры разрыве такой сувязі выдзяляецца вялікая колькасць гэтай энергіі. Рэакцыя простая. У выніку гідролізу АТФ страчвае адзін астатак фосфарнай кіслі і пераўтвараецца на АДФ – адэназін-дыфасфат. Каб заладаваць, зарадзіць батарэйку зноў, трэба вярнуць фосфар на месца. На гэта ідзе энергія ад ежы, звычайна глюкоза, ці энергія нашых запасаў, тлушчы. Такі цыкл са страты і аднаўлення фосфару кожная малекула АТФ праходзіць сотні разоў на суткі.
гэта самы актыўны акумулятар у свеце, і ён усярэдзіне нас. А ў гэтым відэа давайте паспрабуем падагуліць усё, што мы сёння вывучылі ў незвычайным фармаце. Па спасылцы ў апісанні вы знойдзеце тэст па хімічных кампанентах жывога. Праверце сябе, гэта заўсёды карысна, а вынікі пішыце ў каментарах. Дзякуй за прагляд. Тэма хіміі жывога звычайна выклікае багата праблемаў сярод шкаляроў. Нічога дзіўнага, бо біяхімія гэта складана. Спадзяюся, што гэтае відэа крышачку аднавіла самыя базавыя веды пра хімію жыцця. Да некаторых момантаў з гэтага відэа мы яшчэ будзем павяртацца ў наступных. Ва ўсякім выпадку мяркую, што ў сучасным свеце, калі багата хто з нас звяртае ўвагу на склад прадуктаў харчавання ў краме, бялкі, тлушчы, вугляводы, ведаць уласны склад за лішнім не будзе. Наступнага разу мы закранем адну з самых важных тэмаў усёй біялогіі – падмурак для ўсяго жывога. Каморку, або іначай клетку. І, шчыра кажучы, гэта будзе адна з маіх самых улюбёных частак курсу. Таму чакайма. Таксама існаванне ўсяго гэтага каналу было б немагчыма без падтрымцы людзей на Patreon. Дзякую ўсім, хто з'яўляецца часткай нашай прабіялагічнай суполкі. І спадзяюся, неўзабаве пабачымся.